Як думаеце, ці можна спазніцца са складаннем свайго радаводу? Мінулае, яно статычнае, нікуды не ўцячэ. Туды, здаецца, заўжды можна зірнуць, патрапіць, як у шуфляду старога стала. Потым можна гэта зрабіць, калі будзе час. А я скажу, можна спазніцца, моцна спазніцца. Нашыя родныя, яны ж не вечныя. Магілы нашых дзядоў, дзядоўскія хаты, дакументы, фота на падстрэшах тых хатаў, яны ж таксама не вечныя. Але давайте пра ўсё па парадку. З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Сёння ў нас крыху такі нязвыклы выпуск, інтымны, можна сказаць, бо ён тычыцца нашых з вами ўласных радаводаў. Навошта гэта патрэбна? Чаму для людзей заўсёды была важная гісторыя іх сем'яў? Як не спазніцца? І з чаго пачаць? Калі што, гэта не рэкламны выпуск пад нейкую кантору, якая займаецца генеалогіямі, ці пад нейкі курс. Не, гэта выпуск на падумаць, а можа быць і на натхніцца, хто ведае. Напішыце пасля ў каментарах свае рэфлексіі, добра? Ну што ж, пачынаем. Магчыма, некалі вы чыталі Святое Пісанне і здзіўляліся, якія там даўжэзныя пералікі радаводаў. Аўрам нарадзіў Ісаака, Ісаак Якава, Якаў Юду і братоў яго. Здаецца, навошта юдэям, качавому народу, гэтыя веды? А так было ж не толькі ў юдэяў. Пачытайце скандынаўскія ці ірландскія сагі. Пагартайце любы эпас, і там будуць гэтыя доўгія пералікі. Хто адкуль прыйшоў, каго нарадзіў. Тое, што пасля спрабаваў паўтарыць Толкін у Сільмарылёне. Для нашых продкаў гэта было чамусьці важна. Гэта факт. А зараз давайте паспрабуем у матэматыку. Кожны з нас ад бацькоў атрымлівае 50% генаў ад маці і бацькі. Другое пакаленне па 25%, трэцяе 12,5 і гэтак далей ажно да 7-га калена. Памятаеце, гэтае магічнае 7-е калена, якое фігуруе таксама ў праклёнах, напрыклад. Акурат у тым самым 7-м калене падабенства генетычнае змяншаецца, напэўна, да мінімума. Вы можете падлічыць на калькулятары, пасля напісаць у каментарах дакладна, колькі гэта будзе. Я не люблю матэматыку. То бок, сам род абнаўляецца, можна так сказаць, кожныя 7 каленаў, кожныя 200 гадоў. Але акурат за гэтыя 200 гадоў у сям'і назапашваецца не толькі генетычная памяць у сэнсе, хто чым хварэў, але і мадэлі паводзінаў, звычаі, спосабы выжываць, зарабляць грошы, адказваць на нейкія выклікі, змагацца з лёсам. І яно ўсё сумарна і ёсць сямейная традыцыя. Сума гэтых сем'яў, родаў стварае што? Народ. То бок, увесь гэты назапашаны досвед уплывае і на наш сённяшні дзень. І акурат у мінулым вельмі часта хаваюцца адказы на пытанні, чаму мы такія? Чаму я такая, а ты такі? Гэта універсальны такі ключык, адмычка, як да гісторыі свайго народу, так і да сябе, як да асобы. Разумееце? Але давайте пагаворым пра практычны сэнс радавода. Навошта яно было нашым продкам? Навошта быў радавод нашым продкам, якія не ведалі не тое, што генетычных раскладаў, а можа быць, яны нават чытаць, пісаць не ўмелі, толькі крыжыкі ставілі, калі трэба было. У выпуску пра забаронены фальклор, паглядзіце, калі ласка, калі не глядзелі, там весела, у мяне аж вушы гарэлі. Я казала, што традыцыйная вёска – гэта тэрыторыя сацыял-дарвінізму. Важна, за каго ты выходзіш замуж, з кім ты жэнішся. Гэта не гульня ў бутэлечку. Калі вульгарна казаць, то кожны імкнецца палепшыць сваю пароду, не пагоршыць, правда? Але куды больш вульгарна, насамрэч, усё тлумачыў марксізм-ленінізм. Маўляў, ролю гралі толькі грошы, выйсці за багатага і будзе шчасце. Але шчасцем было часта парадніцца і з небагатым, але радавітым. Таму акурат праз шлюбы ў нашым рэгіёне часта множылася колькасць шляхты. Адзін з сужонкаў як бы дзяліўся шляхецтвам, прымаў пад свой герб, раздаваў шляхецтва як Wi-Fi. Сэнс у тым, што веданне роду – гэта пра легітымнасць, пра тое, на што я маю права. На зямлю, зброю, пасаду, нават на княжэнне.
Таму радаводы і фальсіфікавалі, бо гэта ж твае правы, напісаныя крывёю. Нават герб – гэта не проста нейкая загагуліна на шчыце, а знак, што ў тваіх продкаў штосьці ды атрымалася. Значыць, лагічна, і ў цябе таксама атрымаецца. Больш шансаў, што атрымаецца, чым у таго, у каго такой закаручкі, напрыклад, няма. Род, як такі, быў асновай для гонару. Таму часта і імёны тыя самыя вандравалі па сямейным дрэве праз пакаленне. У радзівілаў, напрыклад, такім было імя Мікалай. З гэтай прычыны, каб адрозніваць аднаго Мікалая ад другога, дадавалі Мікалай стары, чорны, руды, сіротка, Амур. Таксама імёны Юрый, Альбрэхт. Імя, яно як талісман, повязь з удачай продкаў. А вось няведанне роду было ганьбай. Няведанне магілы продкаў – таксама ганьба. Род, які выводзіўся, заканчваўся, гэта трагедыя. Дарэчы, калі вы думаеце, што ўсё гэта гісторыя пра шляхту і князёў, то не. Вясковы люд добра ведаў, хто дзе са сваякоў пахаваны. А нават калі на магільных камянях не было надпісаў, толькі крыжык, то на дзяды ці радаўніцу табе распавядуць, дзе хто ляжыць, хто чым жыў. Не хвалюйся, абсалютна ты пра ўсё даведаешся. Акурат у сялянскім свеце сямейная гісторыя цалкам замяняла гісторыю дзяржаўную ці сусветную, бо сям'я і была тым сусветам. Гэтак жа і вусны эпас, як у часы Гамера, калі нічога не запісывалі, толькі пераказвалі. І вось у далейшым, калі мы кажам пра 19-20 стагоддзе, то ў кожнай сялянскай хаце, незалежна ад пісьменнасці жыхароў, былі дакументы. Выпіскі пра нараджэнне, хрост, на зямлю. І гэта мега важна. Гэта і быў базавы сямейны архіў, які дапаўняў архіў вусны. Дарэчы, пра пісьменнасць. 3 крыжыкамі ў дакументах у нас часта падпісваліся не толькі сяляне, але і заградовая шляхта. Гэта не рэдкасць. Ну і вось, уявіце, усё гэта мела сэнс, было важным ажно да 20-го стагоддзя, да бальшавікоў. Чаму? Падумайце самі. Гэта першы выпадак у гісторыі, калі твае роднасныя сувязі, паходжанне, шляхетнае, добрае, нармальнае, магло мець негатыўныя наступствы, бо свет перакуліўся, і, адпаведна, хто быў нічым, тот стал павсюду. Тады людзі мянялі прозвішчы, палілі дакументы, выкідалі фотаздымкі, выразалі з фота асобных людзей. Быць асобай стала небяспечна. Бяспечна быць нікім. У рабочага і селяніна, маўляў, няма продкаў, толькі ёсць працоўная біяграфія. Яго мова общечеловеческая, космополитическая. Яго гісторыя пачынаецца з кастрычніка 1917-го. І толькі калі гэтая чума ўжо мінула, людзі зноў згадалі пра свае радаводы. Хто ж там ввогуле быў? Чым яны валодалі? Дзе гэта шукаць? А было ўжо позна. Таму, каб не спазніцца зараз, зноўку, давайце ўрэшце пагаворым пра практычныя моманты, што важна і з чаго пачынаць. Сябры, калі вы хочаце, каб нашае відэа ўбачыла больш людзей, калі вы хочаце, каб мы выходзілі надалей, калі наш кантэнт вы лічыце вартым, цікавым, то мы страшэнна чакаем на падабайку, падпіску і каментар. І, канешне, данат, калі вы не ў Беларусі і вам гэта бяспечна. Дзякуй вялікі. А зараз бярыце паперку, толькі не такую, а нармальную, звычайную, і натуйце па кроках. Крок першы. Паразмаўляйце са сваімі роднымі. Гэтай працы ніводнае бюро па генеалогіях за вас не зробіць. Бабуля наўпрост не будзе гаварыць абы з кім пра сямейнае, пра інтымнае, а з вамі будзе. Распытайце пра дзядоў, бацькоў, дзе хто нарадзіўся, дзе ахрышчаны, дзе жыў, вучыўся, ваяваў, ці кранулі сям'ю рэпрэсіі, раскулачванне. Гэта размовы не на адзін вечар, але не адкладайце ў доўгую скрыню, бо ніхто не ведае, колькі адпушчана нашым блізкім. Што важна? Мець план пытанняў. А яшчэ, канешне, пісаць на дыктафон, які, дзякуй Богу, зараз ёсць у кожным тэлефоне. Так вы захаваеце яшчэ і галасы сваякоў. Гэта вельмі істотна. А можа быць, вы вычапіце нейкія дыялектныя слоўцы, выразы,
каб цябе валасень з'еў, напрыклад. Не літаратурныя, але жывыя. Так, як казалі ў бабульчынай вёсцы. Будьце гатовыя да пытанняў: а на што табе тое? А даўно гэта было, я не памятаю. Гэта ўсё окей. Дзіўна, каб было наадварот, бо ніхто з нашымі сваякамі пра гісторыю сям'і, як правіла, не размаўляў. Яны да такога не гатовыя. Але памяць сталых людзей насамрэч працуе такім дзіўным чынам, што яны могуць не дужа памятаць тое, што робіцца зараз, а памятаюць, што было, напрыклад, 60 гадоў таму. Таму карыстайцеся, пакуль не позна. Размовы з бабулямі, дзядулямі – гэта, канешне, такая справа, якую лепш праводзіць, перабіраючы сямейны архіў, фотаздымкі, нейкія дакументы. І гэта крок нумар 2. Архіў ёсць у кожнай сям'і. Хай часта гэта проста нейкі стос незразумелых дакументаў, фотаздымкаў, мешаных між сабою. І тут важна ўсё. Не забывайцеся пытацца і занатоўваць, хто гэта, які гэта горад, у якім годзе гэта знята, што гэта за дом, што з ім стала. Калі спозніцеся, то гэтыя фотаздымкі, яны застануцца безыменнымі і нямымі. І падпісваць усё ж такі лепш не на саміх фотаздымках, якім можа быць 100 гадоў, а яны ж крохкія, яны вельмі нетрывалыя, лепей на паперках ці раскладаючы ў спецыяльныя пластыкавыя кішэнькі. Тое ж самае з дакументамі. Памятайце, што горшы вораг старога дакумента – гэта скотч. Так, не мышы, а скотч. Гэта ўжо пра рэстаўрацыю, асобны расповед насамрэч. Сярод дакументаў важна ўсё. Пашпарты, даведкі, граматы, атэстаты, дакументы на зямлю, на ўзнагароды, нейкія падзякі, граматы, лісты, нават калі яны напісаныя жахлівым почеркам. Я, напрыклад, так расчытывала лісты, якія пісаў мой уласны дзядуля пра сваю уласную гісторыю, пра тое, як яго рэпрэсавалі і паслалі на Беламорканал. Ніякіх электронных кабінетаў і біяметрыі ў нашых продкаў не было, таму пасля чалавека, як правіла, заставаўся стос вось толькі гэтых папераў. Дарэчы, карэспандэнцыя можа вам даць адрасы родных, пра якіх вы ввогуле ніколі не чулі, за сотні кіламетраў ад радзімы. Ідэнтыфікацыйныя дакументы часта вельмі цікавыя. Там не толькі фота ўласніка, але і нацыянальнасць, канфесія ці, напрыклад, рост. Ці колер вачэй. Гэта ж цікава, праўда? А таксама імёны, якія маглі пазней сказіцца. Бо Ян у нас часта ставаў Іванам, Марта – Марфай, Паўліна – Палінай і гэтак далей. У мяне былі стрыечныя дзяды. Дзядзя Рэма, дзядзя Гера і дзядзя Ольця. І толькі потым, калі я стала дарослая, я даведалася, што гэта Рамуальд, Геральд і Альгерт. Так бывае. Калі вы сур'ёзна берацеся за гісторыю сям'і, то не саромцеся прасіць у сваякоў арыгіналы фота і дакументаў. Магчыма, гэта адзіны шанец, каб гэтыя рэчы пасля не аказаліся на сметніцы. Такіх гісторыяў, на жаль, тысячы і тысячы. Скануйце, захоўвайце, рабіце копіі для сваіх братоў, сясцёр, хай пакажуць сваім дзецям. Усё гэта у нечым нагадвае працу следчага, бо вам трэба адшукаць вось гэтай нітачкі між рознымі людзьмі, знайсці недастаючыя пазлы. Гэта дэтэктыўчык, ён вельмі захапляльны. І які ж дэтэктыўчык без паходу на могілкі, праўда? Скласці свой радавод, мінуючы паход на могілкі, гэта як пралезці ў палітыку, мінуючы турму. Аваль немагчыма. Могілкі – гэта крок нумар 3. Што там можна знайсці? Імёны, прозвішчы, часам і дзявочыя, дакладныя даты нараджэння і смерці, а можа акурат недакладныя. Варта параўноўваць і заўжды трымаць у галаве, што людзі гэтымі датамі круцілі як маглі, каб раней, можа быць, пайсці вучыцца, можа быць, раней пайсці на пенсію. Карацей, яны накідвалі сабе гадок другі часам, а часам наадварот адкідалі. Часам гэта могуць быць прыгожыя фота, медальёны ці эпітафіі. Некрапалістыка наогул гэта цэлы накірунак навукі, нават мастацтва. Мова, на якой выкананы подпіс, таксама цікава. Напрыклад,
Вашыя продкі замовілі надпіс па-польску, хаця самі гаварылі па-расейску. Ці наадварот. Або пісалі з яцямі і ерамі, калі той стары алфавіт, напрыклад, ужо адышоў. Ці вось яшчэ ёсць такая штука надпісы трасянка, і гэта просто кайф чысцейшы, бо пісалі, як чулі, як гаварылі. Дарэчы, калі мы гаворым пра вясковыя могілкі, то цалкам магчыма, што недзе побач з магіламі сваякоў ёсць і іншыя сваякі. Не лянуйцеся прайсціся і пачытаць прозвішчы на магілах, бо вясковыя могілкі – гэта такі мікракосм, каўчэг, дзе ўсё захоўваецца. А на радаўніцу ці на дзяды, можа быць, вам пашчасціць сустрэць старых людзей, патэнцыйных рэспандэнтаў, з якімі можна пагаварыць. Гэта колішнія суседзі вашых продкаў ці нават далёкія сваякі. Памятаем таксама, што час для надмагілляў, ён таксама нелаяльны. Калі помнік у цяжкім стане, то час парупіцца і паставіць новы, каб месца проста не знікла. Калі адміністрацыя могілак палічыць пахаванне занядбаным, напрыклад, яно можа яго проста знесці. Гэта праблема актуальная і ў Еўропе таксама. Не плаціш за магілу, яе зносяць і хаваюць кагосьці іншага на тым самым месцы. Дарэчы, паднаўленне помніка, роўна як і догляд за магілай, можна арганізаваць дыстанцыйна, калі вы нават за 1000 кіламетраў, вельмі актуальна для эмігрантаў. Таксама я дадам такое назіранне. Радаводам людзі часам пачынаюць цікавіцца акурат тады, калі пакідаюць радзіму. І што ты тады ж зробіш? Ты ж не сходзіш на могілкі, не адведаеш блізкіх. Я, напрыклад, ужо 6-й год не была на магіле бацькі. Але ёсць сеціва. І гэта наш 4-й крок. Ён неверагодна палягчае працу, бо гэта опцыя пошуку, якой не было 20-30 гадоў таму. Не верыце? Ёсць безліч сайтаў па удзельніках войнаў, па ахвярах рэпрэсіяў, асобна, напрыклад, па яўрэйскіх радаводах. І нават калі гэта нейкія ватныя сайты пра савецкі подзвіг, там будзе галоўнае, там будзе інфармацыя. Сеціва – гэта яшчэ і сацыяльныя сеткі. Пагугліце сваё прозвішча, супастаўце яго з геаграфіяй і не саромцеся напісаць аднафамільцам, як кажуць. Паўсюдна ў свеце гэта цалкам ок, цалкам норм. Дарэчы, не забывайма, што ўсе гэтыя пошукі не толькі пра мёртвых, але і пра жывых. Цалкам рэальны шанец знайсці сваякоў, сувязь з якімі абрывалася, напрыклад, на ўзроўні вашых бацькоў ці дзядоў. У маёй прабабулі было 14 дзяцей. Было б цікава мне знайсці сваіх сваякоў. Я ўяўляю, колькі іх па свеце раскідана. І тут можна актуалізаваць, то бок пашырыць сям'ю як фірму. І на што мы забыліся? Правильно, мы забыліся на працу ў архівах. Гэта крок нумар 5. Калі вы ў Беларусі, то можете не каментаваць, не ставіць падабайку пад нашым відэа, не трэба, а вось у архіў схадзіць трэба. Справа ў тым, што ўласнымі магчымасцямі дакапацца можна, як правіла, да другой паловы 19 стагоддзя. Архівы ж дазволяць заглыбіцца яшчэ далей. Ёсць Нацыянальны гістарычны архіў у Менску, Нацыянальны архіў Рэспублікі Беларусь, архіў у Гродні, Занальны архіў Маладэчне. Там, напрыклад, захоўваюцца дакументы па заходняй Беларусі міжваеннага часу. Украінскія гледачы, спадзяюся, дапішуць яшчэ і украінскія архівы ў каментах. Украіна ў выйгрышным становішчы, бо там куды прасцей з архівамі, напрыклад, савецкіх спецслужбаў, як у Літве, у Польшчы, у адрозненне ад Беларусі. Дарэчы, у Цэнтральным вайсковым архіве ў Польшчы захоўваюцца справы афіцэраў і салдат, якія служылі ў польскай арміі. Сярод іх могуць аказацца вашыя продкі. Запроста. Ёсць расійскі дзяржаўны гістарычны архіў у Пецярбургу. На жаль, што ў Пецярбургу. І што? Расійскі дзяржаўны. Бо акурат там, напрыклад, захоўваюцца багатыя матэрыялы па нашай шляхце дваранству да 1917 года. Тут, канешне, можна наняць прыватнага дэтэктыва, які зробіць за вас усю не брудную, а пыльную працу.
То бок наняць архівіста. Але вы ж павінны ведаць, пра што вы хочаце даведацца, правільна? Спачатку трэба даць прозвішчы, імёны, лакацыі, то бок першасную працу за вас ніхто не зробіць. А што па выніку? Наіўна думаць, што вынік гэта абавязковая нейкая такая таблічка з малюнкам у форме елачкі, дзе наверсе вы, а ўніз ідуць вашыя продкі, як шары на каляднай ялінцы. Не, гэта далёка не універсальны падыход. Вынікам можа стаць, напрыклад, мапа, на якую нанесеная гісторыя і сучаснасць вашага роду. Дзе хто жыў, дзе хто пахаваны, або нейкі глянцавы альбом, дзе вы даеце выбарку з сямейнага фотоархіву. Выдаць сёння штосьці падобнае зусім не цяжка, хоць 5, хоць 10 экземпляраў, якія вы потым можаце разаслаць сваім блізкім. Ну а калі вы ўжо моцна занурыцеся ў гэтую тэму, то, канешне, вынікам можа стаць сапраўдная сямейная сага. З дадаткам у выглядзе фота, лістоў, дакументаў. На захадзе даўно ёсць фірмы, якія афармляюць падобныя сямейныя гісторыі пад адной вокладкай. Але гэта не рэкламны выпуск. Таму, калі захочаце, самі знойдзеце, я ў вас веру. Зрэшты, галоўны вынік гэта зусім не кніга ці генеалагічнае дрэва ў рамцы на сцяне. А які ж вынік? Зараз патлумачу. Нашы продкі ведалі, што асобны чалавек гэта звяно ў ланцугу роду, які працягнуты ад прашчураў да нашчадкаў. Ты толькі адна маленькая парушынка, пярлінка на гэтым шнурочку. 7 каленаў роду, гэта 128 чалавек. Проста ўявіце сабе, гэта цэлая армія, якая стаіць за тваімі плячыма. Узгадайце, што ў цэрквах ставілі свечкі не толькі за жывых, але і за памерлых. Іх згадвалі па імёнах. Колькі ведалі, столькі і згадвалі. І гэта такі маніфест. Род – гэта пазачасовая супольнасць, якую складаюць і мёртвыя, і жывыя, і яшчэ ненароджаныя. Сэнс такі: змагаючыся за свой поспех, ты змагаешся за сям'ю, за жыццёвую прастору для яе. Сям'я – гэта твая каманда, твая фірма. Так было цягам стагоддзяў. І яно давала нейкую ўпэўненасць у сабе, нейкі грунт пад нагамі. Сёння, калі часам нам влом нават патэлефанаваць камусьці з блізкіх, можа падацца, што яно страціла актуальнасць. Але роўна таксама казалі і пра нацыю, і пра нашу мову. Усё гэта не актуальна, гэта ўсё ў мінулым, пыл вякоў. Гісторыя сям'і – гэта яшчэ і універсальны шлях, каб спазнаць гісторыю сваёй краіны. Не тую з падручнікаў, а нармальную, праўдзівую. Як яно ўсё было, куды знік, напрыклад, брат прабабулі, а ён не знік. Яго арыштавалі, проста ў сям'і было не прынята пра гэта казаць. А вось іншы сваяк, напрыклад, загінуў падчас штурму Кёнігсберга. А яго мабілізавалі ў 44-м адразу ў штрафбат і кінулі ў той мясны штурм. Пра такое ж у падручніках не пішуць, а памяць сямейная ўсё гэта захоўвае. І тут давайце пра памяць, а дакладней пра палітыку памяці. Калі рускія прыдумлялі свой бессмертны полк з партрэтамі дзедушак і бабушак, яны насамрэч ведалі, што рабілі, бо яны ціснулі людзям на больное, на вось іхныя продкі, яны ж ваявалі, а значыць, яны і вы ўсе ў нашай савецкай арбіце. Гэта насамрэч тонкі, цынічны крок, каб зачапіць людзей на гачок сямейнай памяці як рыбку. А пра ўсё астатняе, пра рэпрэсіі, пра раскулачванне, адабраную зямлю, нерухомасць, шляхецтва вы не згадвайце. Вам это ўсё не надо. Вот партрэт дзедушкі, з ім хадзіце раз на год. І я вам гэта кажу, на секундачку, у мяне таксама, калі што, сваякі ў Другую сусветную вайну ваявалі. У мяне дзед быў рэпрэсаваны, у мяне бабуля канцлагер прайшла. То бок, калі мы самі не ведаем свайго радаводу, не займаемся генеалогіяй, не цікавімся, так гэтым зоймуцца іншыя. За нас яны прапішуць гісторыі нашых сем'яў і нашага народу. Толькі не так, як гэта было, а так, як трэба. Ім трэба. Таму давайце заставацца сабою і даваць падмурак для нашых дзетак, каб і яны заставаліся сабою, дзякуючы сямейнай памяці. Гэта не цяжка.
Гэта рэальна, дзе б вы не жылі, куды б вас лёс не закінуў. Бо род – гэта бацькаўшчына, якая заўжды з табой. Хаця, можа быць, я памыляюся. Напішыце ў каментарах, калі вам гэта бяспечна. А таксама раскажыце свае нейкія лайфхакі па пошуку продкаў. Я ведаю і веру, што вы ўжо спрабавалі і шмат чаго цікавага нарылі. А на сёння мы развітваемся. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.